Спецыяльны рэпартаж. Добрый вечер. Меня зовут Бьянка Миколаевска. Сардэчна запрашаю на спецыяльны рэпартаж. Сёння ў праграме загадкавае знікненне беларускай апазіцыянеркі, якая жыве ў Польшчы. У сакавіку 2025 года Анжаліка Мельнікава, старшыня беларускай каардынацыйнай рады, якую прызнаюць беларускім парламентам у выгнанні, ляціць у Дубай і знікае. Ейныя калегі перакананыя, што пэўную ролю ў гэтай справе адыгралі спецслужбы Александра Лукашэнкі. Ці Мельнікава была завербаваная КДБ і ўцякла, баючыся выкрыцця ў асяроддзі апазіцыі. А можа, наадварот, яна хаваецца ад беларускіх спецслужб, якія спрабавалі загнаць яе ў кут. Адказы на гэтыя пытанні шукалі журналісты спецыяльнага рэпартажу. Запрашаю на рэпартаж Якуба Гната і Мар'юша Сепёлы, а пасля мы пагаворым у студыі з аўтарамі матэрыялу і запрошаным госцем. Спецыяльны рэпартаж. Вораг у нас адзін – Лукашенка і ягоныя саюзнікі. Яе выступ на канферэнцыі ў дзень выбараў у гэтым годзе – гэта быў вельмі дзіўны выступ. Гэта было больш у лукашэнкаўскім стылі, чым у нашым. Ужо больш за 5 месяцаў мы не ведаем, што з ёй здарылася і дзе яна, ці жывая яна. Яна мела таксама доступ да офіса Святланы Ціханаўскай і ведае пра яго ўсё. Яна знаёмая шмат з кім. Яна сустракалася з польскімі палітыкамі і з палітыкамі іншых еўрапейскіх краін. Яна можа іх ахарактарызаваць, можа нават перадаць іхнія кантактныя звесткі. Агенты рэжыму Лукашэнкі шукаюць слабыя месцы кожнага чалавека. Спецслужбы спрабуюць знайсці балючы пункт чалавека і ціснуць на яго. Мы пад прыцэлам. Яны хочуць нас забіць, выкрасці, зрабіць усё, што заўгодна, толькі каб мы перасталі існаваць, перасталі дзейнічаць. У чарговы раз усходнія спецслужбы перайгралі нас на нашым уласным падворку. Калі вы апошні раз размаўлялі твар у твар з Анжалікай? 24 лютага гэтага года. Павел Латушка, кіраўнік нацыянальнага антыкрызіснага ўпраўлення. Да 2020 года ён быў дыпламатам і міністрам Лукашэнкі. Не магу сказаць, што нешта выклікала ў мяне ці ў калег сумненні, што з ёй нешта адбываецца. Яна планавала паездку на кароткі адпачынак у Лондан, сказала, што хоча паехаць з дзецьмі, яшчэ раз паказаць ім Лондан. Пазней яна ўдзельнічала ў зуме з еўрапейскімі партнёрамі, з сябрамі каардынацыйнай рады і пераходнага кабінета. Гаварылі пра стратэгію супрацоўніцтва, і гэта было 21 сакавіка. Яна вельмі мала гаварыла, і фон быў, як бы было незразумела, дзе яна знаходзіцца. Праз 3 дні Анжаліка Мельнікава, адна з найважнейшых фігур беларускай апазіцыі, перастала адказваць на званкі і прыходзіць на працу. Пра яе знікненне заявіў Павел Латушка. Цягам дня мне раптам напісалі некалькі людзей, ці я ведаю, дзе Анжаліка. Я яшчэ так аптымістычна адказвала, пэўна, хворая, я нядаўна яшчэ з ёй камунікавала. А вечарам ужо было афіцыйнае паведамленне, што яна знікла. Стася Гліннік, беларуская апазіцыянерка, паплечніца Святланы Ціханаўскай і віцэ-спікерка каардынацыйнай рады беларускага парламента ў выгнанні. Апошні раз яна бачыла Мельнікаву падчас відэаканферэнцыі 28 сакавіка. Версій, што магло здарыцца, спачатку было 9, галоўных. Потым, на сённяшні дзень засталося бадай 3. Ёсць версія, што яна была супрацоўніцай беларускіх спецслужбаў ад самага пачатку. Другая версія, што яна пачала супрацоўнічаць пад прымусам нядаўна. І трэцяя, што была спроба завербаваць яе і націснуць на яе, якая пайшла не так, і ў такім выпадку цалкам магчыма, што яна ўжо мёртвая. У нас адзін вораг – Лукашенка і яго саюзнікі. У маёй краіне наўмысна створаная атмасфера страху і тэрору.
Хто такі Лукашенка? Мы павінны паказаць ім, што ён злачынец. Анжаліка Мельнікава з'явілася ў беларускім апазіцыйным асяроддзі пасля сфальсіфікаваных выбараў 2020 года на хвалі пратэстаў супраць Аляксандра Лукашэнкі. Перад тым яна працавала ў беларускім аддзяленні адной з буйных міжнародных карпарацый. Мы шукалі чалавека, які б займаўся фандрайзінгам. І тады на падставе рэкамендацый мы атрымалі інфармацыю, што ёсць спадарыня, гатовая гэтым заняцца. Мы запыталі меркаванне аб ёй у кіраўніцы, адной з кіраўніц фонду «Беларусь 2020». Яна прайшла праверку, верыфікацыю, і тады мы прынялі яе на працу. Яна вельмі актыўная, пазітыўная, усмешлівая, вельмі добра камунікуе з людзьмі. Добрą komunikacją z ludźmi. Яна казала наўпрост, што хоча ісці далей, хоча будаваць палітычную кар'еру, што яна змагаецца супраць рэжыму. Ейная кар'ера развівалася вельмі хутка. Яе нават называлі другой асобай у апазіцыі. Яна была дэлегаткай каардынацыйнай рады, а таксама галавой фонду, звязанага з кіберпартызанамі, хакерамі, адказнымі за мноства атак, скіраваных супраць беларускага рэжыму. Яна таксама вельмі хутка атрымала польскае грамадзянства. Аднак у апошнія дні перад ейным знікненнем калегі Мельнікавай пачалі заўважаць, што з ёй адбываецца нешта дзіўнае. Дзіўны быў сам факт, што яна не працавала. Раней яна была вельмі актыўная. Я асабіста думала, што яна, неяк выгарала, штось такое. Ну і яна казала, што яна хворая, што ёй трэба час на свае справы. Калі яна пісала да мяне 25 сакавіка, я ўжо тады зразумеў, што гэта не яна піша з таго тэлефона. Хтосьці, на маю думку, меў у руках ейны тэлефон. W rękach jej telefon. Што мы ведаем пра знікненне Анжалікі Мельнікавай сёння? 26 лютага яна вылецела з дзецьмі з Варшавы ў Лондан. Праз 2 дні яна села ў самалёт на Шры-Ланку. 7 сакавіка яна была ўжо ў Дубаі. Там яна перадала дзяцей маці і знікла разам з ёй грошы з рахунку кіберпартызан. 150 000 еўраў, знятыя Анжалікай Мельнікавай. Пазней нам удалося высветліць, што ейны тэлефон падключаўся на тэрыторыі Беларусі, у Менску, 19 сакавіка. Гэта не пацвярджае факту яе знаходжання ў Менску, гэта можа толькі пацвердзіць, што тэлефон мог быць у Беларусі. Się znajdować na terytorium Białorusi. Ейны выступ на канферэнцыі ў дзень выбараў у гэтым годзе, 26 студзеня, гэта вельмі дзіўны выступ. Вітаю, паважаныя сябры, паплечнікі. Гэта была канферэнцыя, дзе мы мелі паказаць альтэрнатыву лукашэнкаўскаму свету. Але яна выбрала такія тэмы, што проста расказвала, што хоча дадому. Як ёй сумна без яе гімназіі. Гэта было дзіўна, а пры канцы яна пачала спяваць песню, якую ў нас звычайна спявалі на славянскім базары. Гэта такі лукашэнкаўскі фестываль. Ад родных ніл, ад роднай хаты, у панскі двор дзеля красы. Таму я ўвесь час пра гэта думаю, што тая песня была хутчэй у лукашэнкаўскім стылі, чым у нашым. Жыве Беларусь! Дзякуй! Анжаліка працавала ў Паўла Латушкі. Яна ў асноўным займалася грантамі, фінансамі і складаннем праектных заявак. Гэта значыць, яна знае ўсіх супрацоўнікаў Паўла Латушкі. Яна знае не толькі іхнія імёны і прозвішчы, але і хатнія адрасы і ўсе кантактныя звесткі. Аляксандр Азараў, былы афіцэр Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі. У 2020 годзе ён уцёк у Польшчу і далучыўся да апазіцыі. Ён сузаснавальнік Байпол, аб'яднання былых супрацоўнікаў сілавых структур. Яна мела таксама доступ да офіса Святланы Ціханаўскай і ведае пра яго ўсё. Яна сустракалася з польскімі палітыкамі і з палітыкамі іншых еўрапейскіх краін. Яна можа іх ахарактарызаваць, можа нават перадаць іх кантактныя звесткі. Ich dane kontaktowe. Думкі пра яе вагаюцца ад таго, што яна агентка, да таго, што яна ахвяра і...
Магчыма, яна мёртвая. У залежнасці ад розных фактаў, пра якія я расказваю, у мяне розны падыход да гэтай гісторыі. Мы даведаліся, што калі Анжаліка Мельнікава з'явілася ў апазіцыйным асяроддзі, яна прайшла 2 праверкі на паліграфе. Мэтай было праверыць, ці можна ёй давяраць. Вынік адной з праверак прызнаны неадназначным. Калі хтосьці будзе казаць, што яна была супрацоўніцай спецслужбаў, я буду пярэчыць. Дзякуючы ейнай камунікацыі з Сенатам Польшчы перадусім удалося прыняць рэзалюцыю, у якой напісана, што Сенат Польшчы прызнае каардынацыйную раду парламентам у выгнанні. Яко парламентнай міграцыі. І я пытаю, мне хтосьці скажа, што гэта было заданнем агента спецслужбаў? Гэта вялізны поспех, але і вялізны мінус для спецслужбаў. Азаров і Байпол праводзяць уласныя расследаванні і дыверсійныя акцыі на тэрыторыі Беларусі. Пасля знікнення Мельнікава яны падключыліся да расследавання гэтай справы. Згодна з адной з тэорый, якія яны разглядалі, Мельнікава магла быць агенткай спецслужбаў, завербаванай яшчэ перад прыездам у Польшчу. Цяпер мы працуем у гэтым кірунку, і мы не знайшлі ніякіх доказаў таго, што яе завербавалі раней. Напрыклад, падчас навучання ў лінгвістычным універсітэце ці працы ў Кока-Кола, і што яна прыехала сюды з місіяй пранікнуць у дэмакратычныя сілы і перадаваць інфармацыю. Яшчэ ёсць версія, што яе завербавалі ўжо тут, у Польшчы. Нейкі час яна перадавала інфармацыю, але калі яе папрасілі зрабіць штосьці вельмі важнае, чаго яна не змагла зрабіць, яна псіханула і знікла. Она психанула и скрылась. Калі яе завербавалі ў Польшчы, то пытанне хто? Яе былы муж? Гэта мусіў быць чалавек, які меў да яе беспасярэдні доступ. Цікавая фігура ў жыцці Анжалікі Мельнікавай ейны былы муж. Нягледзячы на развод, мужчына часта прыязджаў у Польшчу. Ён жыў разам з Анжалікай і з ейнага адраса вёў справы сваёй фірмы. Ён без праблем вяртаўся ў Беларусь. Гэта можа значыць, што ў Беларусі яго схілілі да супрацы, і тут ён збіраў інфармацыю пра Анжаліку. Толькі трэба знайсці кагосьці, хто пацвердзіць гэтую версію. Пажадана кагосьці, хто добра знае беларускія спецслужбы. Мы сустрэліся з былым афіцэрам беларускіх спецслужбаў, які пажадаў захаваць ананімнасць. Ён мае інфармацыю пра былога мужа Анжалікі Мельнікавай. Мы дакладна ведаем, што гэты муж жыў у Беларусі і прыязджаў да дзяцей, да яе, жыў разам з ёй у адной кватэры ў Варшаве. Беларускія спецслужбы, вядома, ведалі пра гэта, і, мусіць, яны выкарысталі гэта ў сваіх інтарэсах. Мусіць, яны выклікалі гэтага мужа ў КДБ і гаварылі з ім, каб ён з імі супрацоўнічаў супраць яе. А сітуацыя ў Беларусі цяпер такая, што ніхто не можа адмовіць. Гэта значыць, калі ён ездзіў да Анжалікі, то відавочна перадаваў інфармацыю. А перадаваць ён мог што? Ён мог чуць тэлефонныя размовы, з кім яна там размаўляла пра справы каардынацыйнай рады, мог бачыць нейкія дакументы, якія там ляжалі, бо яна кіравала фондам, звязаным з кіберпартызанамі. А гэта таксама вельмі важна, бо кіберпартызаны — гэта самая такая сакрэтная арганізацыя. Ніхто не ведае, хто ў ёй. Ён мог рабіць здымкі і перадаваць іх у Беларусь, так яна, можа, і ведала, што ён супрацоўнічае. Мы гаварылі таксама з беларускім следчым журналістам, які працуе на апазіцыйны партал, які дзейнічае ў Польшчы. Рэжым Лукашэнкі прызнаў яго экстрэмісцкім. Мы атрымалі ад нашага чытача з Беларусі інфармацыю, што ён сустрэў у краме ў Нясвіжы мужа спадарыні Мельнікавай з дочкамі. Мы спрабавалі неяк праверыць гэтую інфармацыю, ну і ўзнікла ідэя папросту пазваніць наўпрост гэтаму мужу. Ну і я пазваніў, і ён узяў слухаўку. No i zadzwoniłem i odebrał. Halo? Алло? Dzień dobry, Andrzej. Добрый дзень, Андрэй. Cześć. Скажите, а Добрый. Скажыце, вы ведаеце, дзе Анжаліка? Не, вядома, не. Мы развяліся, і, дарэчы, навошта вы ўвесь час мне званіце і турбуеце маіх калег на працы? А дзеці з вамі? Z tobą? Так, са мной. Tak, ze mną. A ty jesteś А вы ў na Беларусі? Так, так. taki na uży był. Ён такі спакойны быў вельмі, не было чуваць, што штосьці дрэннае адбываецца ў яго жыцці, што ў яго нейкія праблемы. Ён нават не нерваваўся, так мне здалося.
Ён вельмі спакойна гаварыў, трохі смяяўся нават. А што я павінен ведаць, дзе моя былая жонка? Яна ўжо не моя жонка, адкуль я ведаю. Штось такое было. Дзіўна, што ён выязджаў часта і вяртаўся без праблем. Калі твая жонка, звязаная нават былая жонка, звязаная з Паўлам Латушкам, са Святланай Ціханаўскай, і яна ў кіраўніцтве каардынацыйнай рады, арганізацыі, прызнанай у Беларусі экстрэмісцкай, ну гэта проста, якая Беларусь, як? Я так разумею, яны ведаюць, што адбываецца з Анжалікай. І кажуць, а канкрэтна муж кажа, усё будзе добра, не дурыце мне галавы, не званіце мне больш, я не буду з вамі размаўляць. І родныя не заяўлялі пра ейнае знікненне. У Беларусі Анжаліку ніхто не шукае. Такой заявы няма таксама ў Польшчы. Муж мог падаваць заяву куды заўгодна, але не зрабіў гэтага. Значыць, яны ведаюць, дзе яна. Мы пагаварылі з суседзямі і знаёмымі Анжалікі Мельнікавай. Яна здымала кватэру ў варшаўскім раёне Бэмова. Добры дзень. У мяне такое пытанне. Мы шукаем людзей, якія зналі Анжаліку Мельнікаву. Гэта такая блондзінка, яна жыла з 2 дзецьмі пад вамі. Вы яе, можа, знаеце? Жыла, але мы ніяк не кантактавалі, нічога. Яна ні з кім тут не сябравала, можа, у кагосьці былі дзеці ў падобным узросце? Не, я яе вельмі рэдка бачыла, яны былі такія незаўважныя. На дзіцячай пляцоўцы мы іх не бачылі, а ў іх жа былі дзеці. Ну так. Не скажаце, яна жыла з мужам ці без мужа, адна жыла? Быў тут гэты тып. Бываў так? Бываў, але ён, відаць, раней з'ехаў. І гэты муж тут больш не з'яўляецца? Не, зусім не. Машына знікла з гаража, дык было відаць, што, пэўна, з'ехаў. Гэтай жанчыны тут няма чаго шукаць. Яна ўцякла з-пад носа, яе мелі пільнаваць, а не пільнавалі. Яе няма ў Польшчы. А кім яна была, вы, пэўна, здагадваецеся. Солідарність і емпатія. Адвага і дисципліна. Жнівень 2025 года. Мы з камерамі ў Варшаве на канферэнцыі «Новая Беларусь», дзе сустракаюцца найважнейшыя асобы беларускай апазіцыі. Цікава, што знікненне Анжалікі Мельнікавай не ёсць тэмай афіцыйных абмеркаванняў. Белорусская оппозиция, она разделена. Беларуская апазіцыя падзеленая. Ёсць старая апазіцыя, якая пакінула Беларусь у 2010-2011 годах. Ёсць таксама апазіцыя, якая ўцякла з краіны ў 90-х годах. І ёсць так званая новая апазіцыя, якая ўцякла пасля 2020 года. Усе гэтыя часткі ўзаемадзейнічаюць між сабой вельмі слаба. Я б хутчэй сказаў, што паміж імі канкурэнцыя. Идет конкуренция. Беларуская апазіцыя сёння гэта 3 найважнейшыя цэнтры. Каардынацыйная рада або штось накшталт парламента. Кіраваная Паўлам Латушкам нацыянальнае антыкрызіснае ўпраўленне, якое дзейнічае ў Варшаве, і аб'яднаны пераходны кабінет у Вільні на чале са Святланай Ціханаўскай. Анжаліка Мельнікава была важнай фігурай у кожным з гэтых цэнтраў. Яна, безумоўна, магла знаходзіцца ў полі зроку і актыўнай распрацоўкі беларускіх спецслужбаў, як і большасць лідараў беларускай апазіцыі. Większość liderów opozycji białoruskiej. За гэтыя гады я атрымаў больш за 150 пагроз нанясення шкоды здароўю, выкрадання і нават забойства. Быў напад у Варшаўскім універсітэце. Была ситуация такая, что в 2022 году... У 2022 годзе была сітуацыя, калі мяне спрабавалі выкрасці. Некалькі таварышаў прыехалі ў бусе з зацемненымі шыбамі. Мяне выратавала тое, што я тады быў не адзін. З 2020 года ўсе беларусы, якія выступалі супраць рэжыму ці падтрымлівалі ўкраіну ў вайне, сталі ворагамі рэжыму. Людзі не пачуваюцца ў бяспецы не толькі ў краіне, але і за яе межамі, бо рэпрэсіі сталі транснацыянальнымі. У Варшаве нам удаецца пагаварыць са Святланай Ціханаўскай. Інтэрв'ю праходзіць пад пільным вокам аховы. Што, на вашу думку, магло з ёй здарыцца?
Шчыра, я не магу і не хачу спекуляваць на тэму Анжалікі Мельнікавай. Бо мы дагэтуль не ведаем, што з ёй здарылася і ці жывая яна. Спадзяюся, што яна жывая і што польскія спецслужбы здабудуць нейкую дадатковую інфармацыю. Але пакуль што гэта ўсё, што мы ведаем. Агенты рэжыму Лукашэнкі шукаюць слабыя месцы кожнага чалавека. Для кагосьці гэта родныя ў Беларусі, для іншых штосьці звязанае з каханнем. Могуць выкарыстоўваць сяброўства ці дрэнны досвед з мінулага жыцця. Спецслужбы спрабуюць знайсці балючы пункт чалавека і ціснуць на яго. Но наиболее правдоподобная версия... Найбольш праўдападобная версія, што Анжаліка Мельнікава пазнаёмілася з афіцэрам беларускай выведкі выпадкова, альбо, што больш праўдападобна, ён наўмысна пранік у ейнае асяроддзе і дабраўся да яе, бо ён спецыяліст па пранікненні. Поскольку он является специалистом по внедрениям, и когда он раскрылся, Калі ён раскрыўся, яна спалохалася і з'ехала ў невядомым кірунку. скрылась в неизвестном направлении, передала детей. Oddała dzieci. Яна аддала дзяцей родным, забрала грошы з фонду і з'ехала. И уехала. Мужчына, з якім пазнаёмілася Мельнікава, Аляксей Гардзеяў, 32-гадовы беларус, з якім, як высветлілі журналісты інсайдера і палітыкі, Анжаліку лучыла інтымная сувязь. Журналісты высветлілі, што сапраўднае прозвішча мужчыны Лабеяў і што ён афіцэр беларускага КДБ. Лабеев, сотрудник КГБ, Łobiejew. Лабеяў, супрацоўнік КДБ, меў пашпарт прыкрыцця на прозвішча Гардзеяў. І менавіта з гэтым пашпартам ён выехаў за мяжу, каб спаткацца з Анжалікай. Гэта гаворыць аб тым, што ён выязджаў у службовых мэтах. Это говорит о том, что он выезжал в служебную Tajnego Пашпарт прыкрыцця нельга выкарыстоўваць у асабістых мэтах. Гэта значыць, ён не мог проста паехаць у госці да каханкі, напрыклад, да Анжалікі. к Анжелике. Это Wymagał. На гэта патрэбны быў бы дазвол кіраўніцтва КДБ. Гэта значыць, што гэтая аперацыя была зацверджаная на найвышэйшым узроўні кіраўніцтвам беларускага КДБ. Я атрымаў СМС ад нашага інфарматара, які сцвярджае, што наш беларускі агент Лабеяў Гардзеяў удзельнічаў у яшчэ адной вельмі вядомай аперацыі беларускага КДБ. Гэта быў напад на беларускага прапагандыста Азаронка, які быў цалкам зрэжысыраваны КДБ, каб потым абвінаваціць апазіцыю. Здарэнне, пра якое ідзе гаворка, адбылося ў 2021 годзе. Напалі на пралукашэнкаўскага прапагандыста Рыгора Азаронка. У арганізацыі збіцця, замаху на выкраданне і забойства Азаронка улады абвінавацілі апазіцыйнага актывіста Змітра Сасноўскага, пазней асуджанага да 20 гадоў зняволення. У сапраўднасці гэта Лабеяў, пазнейшы блізкі сябар Мельнікавай, быў адным з тых, хто праводзіў гэтую правакацыю. Ёсць відэа гэтага. Выглядае як прапагандысцкае відэа з нейкага рэжымнага тэлеканала. Тут запісы з камер назірання і схаваных камер, якія запісваюць увесь гэты напад. А ён ідэнтыфікуе гэтага нашага агента тут. Ён пэўны, што гэта чалавек у чырвонай байцы. Ну, слухай, тут два запісы. Нейкі прапагандысцкі тэлеканал узяў у яго інтэрв'ю. Ідэя была адрэзаць яму язык. Гэта была ідэя Сасноўскага. Ніякага вялікага плана не было. Увесь план быў вывесці Азаронка ў лес. Мельнікава, вядома, павяла сябе неасцярожна. Мы чулі ад ейных знаёмых, што яна пазнаёмілася з маладым чалавекам, які не можа ездзіць у Еўразвяз. Гэта адразу павінна было выклікаць падазрэнне. Чаму ён не можа ездзіць у Еўразвяз? Чаму ён не можа атрымаць візы? Яна сустракалася з ім у краінах, дзе віза не патрэбная. На Кубе, у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, у Шры-Ланцы. Гэта адразу выклікае падазрэнні. Што сёння адбываецца з Анжалікай Мельнікавай? Мы знайшлі інфармацыю, якая можа сведчыць аб тым, што хтосьці, магчыма, сама Мельнікава карыстаўся яе профілем у інтэрнэце. Напрыклад, яе акаунт Google апошні раз выкарыстоўвалі 6 ліпеня гэтага года, або больш як праз 3 месяцы пасля яе знікнення. Глядзьма тэлеграм. Глядзі, была менш як месяц таму. Удалося ўстанавіць.
што на яе было зарэгістравана 5 нумароў тэлефона, пра што яе калегі не ведалі, бо кажуць, што яна карысталася толькі 2 і 2 дадатковыя электронныя адрасы на сервісе Яндекс, не папулярным у Польшчы, але папулярным у Расіі і Беларусі. Думаю, калі б яны правялі такую акцыю, што ў атачэнні спадара амбасадара Латушкі увесь час была нейкая агентка, то ўжо само гэта факт, які прапагандзе вельмі памог бы, які яны маглі б выкарыстоўваць яшчэ шмат гадоў. Але выглядае, што з іхным планам нешта пайшло не так. Я так разумею, што калі б усё атрымалася, то наступным этапам такога плану было б выхваленне гэтай інфармацыяй, што ў нас быў хтосьці так высока, Дакладна. хто працаваў на нас. Што ў іх быў хтосьці так высока, што ў іх ёсць гэтыя дакументы. Але будзе дзіўна, калі пакажуць гэтыя дакументы, а не пакажуць Анжаліку. Тады ўжо, напэўна, будзе вядома, што яна знікла, яе няма ў жывых. Дзе яна цяпер? Калі б яна была ў Беларусі, яе не ўдалося б там схаваць. Калі б яна, скажам, трапіла ў турму, хтосьці сядзеў бы з ёй, выйшаў бы і сказаў пра гэта. Калі б яна была на волі, яе бы бачылі. Яна досыць папулярная асоба. Яна не можа замкнуцца ў кватэры і не выходзіць. Таму, хутчэй за ўсё, яна не ў Беларусі. Яна дзесьці за мяжой. І думаю, хутчэй за ўсё ў краіне, з якой няма экстрадыцыі ані ў Беларусь, ані ў Польшчу. Допустим, не в Польшу. Поскольку фактически то, что... Бо тое, што яна зняла каля 150 тысяч еўраў з рахункаў фонду, гэта ў прынцыпе злачынства. І рана ці позна Інтэрпол аб'явіць яе ў вышук і будзе яе шукаць. В Интерполе и будет искать Интерпол. Справу об знікненні Анжалікі Мельнікавай расследуе пракуратура ў Любліне. Мы хацелі ўведаць дэталі следства, але як пракуратура, так і агенцтва ўнутранай бяспекі, якое праводзіць следчыя дзеянні, адмовіліся каментаваць гэтую справу. Неафіцыйна мы даведаліся, што знікненне Мельнікавай беларускі, але таксама і полькі не прыярытэт для польскіх спецслужб. Усё паказвае, што польскія спецслужбы праспалі той момант, калі гэтай справай трэба было зацікавіцца. Цяпер можна гадаць, якой была сапраўдная мэта дзеяння ў беларускіх спецслужбаў супраць Мельнікавай. Ці гэта было высмоктванне з яе інфармацыі? Ці схіленне яе да супрацы? Мы сустрэліся з былым афіцэрам польскай контрвыведкі. Паводле яго, дзеянні польскіх спецслужб у гэтай справе пакідаюць жадаць лепшага. Мельнікава павінна была быць з прычыны займанай ёй пасады пад асаблівым наглядам польскіх спецслужбаў. Аднак здаецца, што нягледзячы на гэта, яна пад такім наглядам не была. Гэта паказвае бяззубасць польскай контрвыведкі, якая такое дапускае. І вельмі магчыма, што мы ніколі не даведаемся, што здарылася з Анжалікай Мельнікавай. Гэта складанае пытанне, бо, можа, жыццё напіша нейкі нашмат прасцейшы сцэнар, чым тыя, што мы абмяркоўваем. Незадоўга перад і неўзабаве пасля знікнення Мельнікавай мелі месца дзве іншыя акцыі беларускіх спецслужб. У лістападзе 2024 года ў В'етнаме затрымалі Васіля Верамейчыка, які нібыта ўдзельнічаў у бойцы, насамрэч справакаванай агентамі КДБ. Потым апазіцыянера дэпартавалі ў Менск, і ён чакае працэсу. Яму пагражае смяротнае пакаранне. Пры канцы жніўня гэтага года, так жа як Анжаліка Мельнікава, знік Анатоль Котаў, які сеў на човен у турэцкім Трабзоне і знік без следу. Супраць нас вядуць паўнамаштабную вайну спецслужбы Беларусі і Расіі. Такога яшчэ не было ў гісторыі дэмакратычнага руху. Історії руху демократичного не мала місця. Якая будучыня чакае Лукашэнку? Ён злачынец і будзе сядзець у турме. І я дачакаюся часу, калі ўбачу яго ў Гаазе ці ў судзе ў Беларусі. Я не хачу, каб з ім штосьці здарылася. Я хачу, каб яго судзілі. Я хачу, каб беларусы гэта ўбачылі. Толькі справядлівасць. Знікненне Анжалікі Мельнікавай і тое, якія дзеянні павінны рабіць у гэтай справе польскія спецслужбы, я абмяркую з нашымі гасцямі. З намі ў студыі маёр доктар Анна Грабоўска-Сівец, былая спецслужбоўца контрвыведкі агенцтва ўнутранай бяспекі, цяпер выкладчыца Беластоцкага універсітэта. Вітаю. А таксама аўтары рэпартажу Марыюш Сапёла. Добрый вечар. І Якуб Гнат. Добрый вечар.
Добрый вечар. Беларускія апазіцыянеры разглядаюць 3 версіі знікнення Анжалікі Мельнікавай. Як я разумею, пацверджання ў першай версіі, што яна ўжо супрацоўнічала з беларускімі службамі, калі прыехала ў Польшчу, практычна няма. Ці здаецца вам імавернай другая версія, што яна пачала супрацоўнічаць з беларускімі службамі ўжо ў Польшчы, і што нейкую ролю ў гэтай справе мог адыграць, напрыклад, ейны муж ці хтосьці з блізкага атачэння? Вакол Анжалікі Мельнікавай з'яўляліся пэўныя трывожныя знакі, якія маглі сведчыць пра тое, што з ёй адбываецца нешта дзіўнае, асабліва ў апошнія месяцы. W ostatnim czasie, w ciągu ostatnich miesięcy. Перадусім, гэта яе адсутнасць на працы, тая ейная хвароба, якую згадвалі нашы суразмоўцы, але таксама паездкі за мяжу досыць частыя як для беларускай апазіцыянеркі, якая працуе тут, у Польшчы, і перадусім паездкі з-за межы шангенскай зоны, за межы еўразвязу, у краіны, дзе беларусам не патрэбная віза. Гэта магло паказваць, што адбываецца нейкая дзейнасць, якой не павінна было б быць. І падчас такіх паездак маглі ўзнікнуць сітуацыі, якія могуць сведчыць аб тым, што хтосьці да Анжалікі Мельнікавай, груба кажучы, пад'язджаў, магчыма, спрабаваў яе завербаваць. Mówiąc brzydko, podchodził, starał się do niej dotrzeć, być może ją zwerbować tutaj. Але якім, на вашу думку, мог быць удзел былога мужа Анжалікі Мельнікавай? Нашыя суразмоўцы, нашы інфарматары кажуць, што сітуацыя ў Беларусі сёння такая, што калі мы маем справу з такой высокапастаўленай асобай у беларускай апазіцыі, то дзіўна, што ён ездзіў з Менску ў Варшаву і назад практычна без ніякіх праблем. Што ў такой сітуацыі яго маглі запрасіць у КДБ, каб прапанаваць яму супрацу. А калі б ён пасля такой сустрэчы надалей без праблем ездзіў паміж Менскам і Варшавай, гэта значыла б, што ён на такую супрацу згадзіўся. Спадарня Анна, ці сапраўды, калі мы гаворым пра чалавека, жонка якога займае тут высокую пасаду ў апазіцыйных структурах, то у ейнага мужа павінны быць праблемы з гэтым курсаваннем паміж Польшчай і Беларуссю? Powinien mieć jakieś problemy z tym kursowaniem pomiędzy Polską a Białorusią? Ці гэта сапраўды нешта вельмі дзіўнае і сведчыць пра тое, што з ягонага боку маглі быць нейкія кантакты з беларускімі спецслужбамі? Z służbami białoruskimi. Я тут не раскрыю ніякіх прафесійных таямніц польскай контрвыведкі, кажучы, што беларускія спецслужбы вярбуюць вялікую колькасць людзей пад прымусам, змушаюць іх да супрацоўніцтва. Ягоная эфектыўнасць бывае рознай. Тут застаецца пытанне, якую ролю сапраўды адыграў гэты спадар. Я перакананая, што ён быў пад наглядам беларускіх спецслужбаў. Вядома, такія рэгулярныя паездкі і сустрэчы з асобай, актыўнай у апазіцыйнай, непрыхільнай да Лукашэнкі арганізацыі даюць тут вялізныя магчымасці. Я скажу, можа, нешта спрэчнае. Спадары прадставілі тут тэзу, што яна была завербаваная беларускімі спецслужбамі не яшчэ ў Беларусі, а толькі пасля прыезду ў Польшчу. На маю думку, гэтую спадарню завербавалі яшчэ ў Беларусі. Яна прайшла навучанне, ёй паставілі вельмі канкрэтныя задачы, і гэтыя задачы яна ў Польшчы выконвала. Дачыненні з мужам, можна меркаваць, былі спосабам сувязі, падтрымання рэгулярнага кантакту пад прыкрыццём вельмі праўдападобнай легенды. Да ў іх была сямейная гісторыя, у іх былі агульныя дзеці, ён наведваў гэтых дзяцей. Гэта ідэальна ўпісваецца ў модус операнді, у спосаб функцыянавання выведкі. І гэта выдатная легенда, бо яна, натуральна, не магла часта ездзіць у Беларусь. Перадача заданняў, кантроль выканання, перадача сродкаў, магчыма, дадатковы інструктаж ці нейкую дадатковую інфармацыю мог перадаваць муж. Але гэта, на маю думку, праект, які быў задуманы і распачаты яшчэ да ейнага прыезда ў Польшчу. Ці не псуе такі сцэнар з'яўлення гэтага новага партнёра, бо мне здаецца, што сцэнар, які вы апісалі, ён ідэальны, ўсё складваецца. Звонку таксама добра выглядае, проста былы муж прыязджае наведваць дзяцей і ўсё такое. Але калі з'яўляецца новы чалавек, новы партнёр, яна пачынае выязджаць за мяжу, яна выклікае падазрэнні ў сваім асяроддзі гэтымі паездкамі. На маю думку, адно другога абсалютна не выключае. Мы ведаем, што можа быць так, што былыя сужэнцы падтрымліваюць блізкія кантакты дзеля дабра дзяцей. І з'яўленне ў асабістым жыцці новага партнёра – гэта проста натуральны парадак рэчаў.
Застаецца пытанне. Калі дапусціць, што гэта была аперацыя, якую спланавалі даўно і праводзілі цягам гадоў, чаму яна раптам з'ехала з Польшчы? Чаму яна дзіўна сябе паводзіла? Магчыма, тут можна вылучаць вельмі розныя гіпотэзы, і гэта таксама задача контрвыведкі вылучаць розныя гіпотэзы. Яна перастала даваць рады сваім заданням, ці, можа, у яе быў чыста псіхічны крызіс, яна больш не магла гэтага трываць, ці ў яе сапраўды была нейкая хвароба, якая паўплывала на ейную здольнасць выконваць задачы, якія ставіла выведка. Не забывайма, што жыццё агента выведкі — гэта надзвычай складаная рэч, патрабуе каласальнай псіхічнай устойлівасці, бо яна вяла звычайнае ў двукоссі жыццё апазіцыянеркі, вельмі актыўнае. Калі так, яна ўвесь час павінна была граць нейкі спектакль перад сваімі калегамі. Дакладна, па-другое, у яе таксама была сям'я, дзеці. На іх таксама трэба сілы, гэта таксама эмоцыі. Ну і па-трэцяе, яна выконвала задачы, якія ёй ставіла беларуская выведка, якая з ёй, вядома, не далікатнічала і не гладзіла па галоўцы, а ставіла канкрэтныя задачы і патрабавала іх выканання. А магло, напрыклад, быць так, што з'явілася нейкае заданне, з якім яна не справілася, і таму яна так сябе павяла? Ну так, усё магчыма ў такіх сцэнарах. Час, магчыма, пакажа. Часам трэба проста пачакаць, пакуль яшчэ нешта зліецца, як кажуць на жаргоне спецслужбаў. Чамусьці яна не дала рады. На маю думку, калі дапусціць, што гэта была аперацыя ад пачатку да канца, а вельмі шмат што пра гэта кажа, і спецыфічныя акалічнасці яе знікнення, на маю думку, гэта таксама можна вельмі добра патлумачыць манерай спецслужбаў. І я, калі б была яе працадаўцам, таксама ўжыла б такія інструменты, а менавіта крызіс здароўя, тут яшчэ і фінансавыя махінацыі, зніклі грошы. Тое, што мы абвінавачваем свайго агента ў злачынстве і правакуем сітуацыю, калі ён уцякае, бясследна знікае дзесьці з грашыма, гэта ідэальная легенда, шмат у якіх выпадках сярод спецслужбаў вельмі знаная. Так што тут, на маю думку, усё выдатна складваецца. Яна знікае, значыць, беларускія спецслужбы ў такім выпадку ствараюць такую карціну, што яна проста несумленная, узяла грошы, знікла, можа, з каханкам, з нейкім новым партнёрам, а насамрэч, гэта служыць прыкрыццём у сітуацыі, калі яна проста больш не дае рады сваім абавязкам. Імаверна так. Альбо здарылася штосьці, што падарвала давер да яе беларускай выведкі. Магчыма, яна не выканала нейкіх заданняў, альбо камусьці штосьці сказала, раскрыла нейкую задачу, якую ёй паставілі, альбо проста не вытрымала фізічнай і псіхічнай напругі. І тое, што паказалі ў матэрыяле, як яна спявае гэтую песню, адна са спадарынь, якія тут выступалі, тлумачыць, што там такая культура, што яны так спяваюць, што гэта такая памяць. Для мяне гэта паказвае, што яна ў крызісе. Ці гэта было на публіку, у сэнсе, што ёй загадалі сыграць гэты крызіс. Ці крызіс быў сапраўдны, і яна ўжо спрабавала неяк з гэтага выблытацца. У прынцыпе, не мае значэння, бо вынік такі, што відаць, што яна пачала сябе дзіўна паводзіць. І заўважма, што пры ўсёй ейнай дзейнасці толькі гэты апошні момант перад самым знікненнем, перад ад'ездам з Польшчы, бо яна паведаміла, што з'язджае з Польшчы, робіцца нейкім нетыповым. Раней жа ніхто не заўважаў, каб яна рабіла штосьці дзіўнае. Яе нават хваляць як вельмі эфектыўную. Я яшчэ хацела б адзначыць, што ў матэрыяле ёсць момант, калі мы даведваемся, што яна ідэальна пасавала. Ім патрэбны быў чалавек з такімі кампетэнцыямі, з досведам. Ну, слухайце. Менавіта, сёння выходзіць нейкая інфармацыя, і выяўляецца, што яна без асаблівых намаганняў была здабытая. Тое, што яна ездзіла за мяжу, за межы еўразвязу, што яна там сустракалася з некім, хто не мае права ўезду ў еўразвяз. Ці сапраўды магло быць так, што раней ніхто на гэта не звярнуў увагі? Можа, той факт, што яна сапраўды была эфектыўнай на працы, неяк засланяў тыя акалічнасці, якія маглі б насцярожыць. Мне асабіста так здаецца. Калі ты эфектыўная ў працы, мы не звяртаем увагі на іншыя рэчы. Яна казала, што з кімсьці пазнаёмілася, але таксама казала, што ўжо не жыве з былым мужам. Дык не так ужо і дзіўна, што маладая жанчына знаёміцца з іншым мужчынам. Можа, варта было пацікавіцца, хто такі той чалавек, раз мы цяпер ведаем, што ён аказаўся агентам беларускіх спецслужб. Мне вось цікава, якая тады была роля гэтага Лабеева-Гардзеева? Ці магло быць так, што гэты чалавек меў заданне адклікаць Мельнікаву з гэтай яе місіі, калі меркаваць, што яна прыехала сюды ўжо як завербаваная агентка?
Пытанне ў тым, ці яна сапраўды ездзіла толькі для сустрэч з ім. Ці не былі спатканні з ім легендай для сустрэч з супрацоўнікамі, напрыклад, беларускіх спецслужбаў. Гэта класіка працы выведкі. Мы інструктуем агента і прымаем ад яго інфармацыю на тэрыторыі трэцяй краіны. Гэта больш бяспечна. Тут яшчэ быў дадатковы элемент бяспекі, што гэта краіны, якія не маюць дамовы аб экстрадыцыі, як я разумею, і з Беларуссю, і, не ведаю, наконт Польшчы, у яе ж было таксама польскае грамадзянства. Так ці інакш, гэта былі краіны, дзе беларуская выведка пачувалася ў бяспецы. Дык вось, ці не была гэтая сувязь проста легендай, якая, можа, мела памагаць не толькі ў інструктажы ці пастаноўцы задач, але і ў вывадзе яе з гэтай сітуацыі. Бо калі яна перастала выконваць свае задачы, ці калі яна была ў крызісе і неэфектыўнай, то, можа, яны працавалі над тым, як вывесці яе з гэтай сітуацыі натуральным чынам. І тут вельмі шмат варыянтаў. На маю думку, апошні тое, што яна закахалася і ездзіла да яго за мяжу. Але, вядома, варта адзначыць, што структуры беларускай апазіцыі тут, у Польшчы, не звярнулі на гэта ўвагі. Беларускія апозіцыі tutaj в Польsce не звярцаły на то ўвагі. На іхным месцы я б пачала прыглядацца да ўсіх чальцоў, як выглядае іхнае прыватнае жыццё. Ці тое, што яны называюць прыватнымі паездкамі, насамрэч не служыць іншым мэтам. Я б хацеў толькі яшчэ трохі дадаць. Гэты фінал і вывад яе з гэтай сітуацыі, як вы гэта назвалі, адкрывае сенсацыйныя сцэнары для беларускай прапаганды. Бо ці яе прадстаўляюць як асобу, якая скрала грошы і з'ехала, тады можна паказаць пальцам і казаць: глядзіце, вось якая апазіцыя, як яны між собку не ладзяць, хтосьці крадзе грошы, з'язджае і знікае, так. Ці яе ўрэшце паказваюць як агентку. Тады зноў глядзіце, якія мы спрытныя, мы усунулі агента літаральна ў найшчыльнейшыя шэрагі апазіцыі. Такі ці такі сцэнар у прынцыпе стварае сітуацыю, калі рэжым можа паказаць сваім грамадзянам, апазіцыя проста неэфектыўная, няздольная. Рацыя. Не забывайма, што для ўсіх аўтарытарных краін, а Беларусь аўтарытарная, інвігіляцыя апазіцыі, у тым ліку за межамі краіны, гэта штосьці вельмі натуральнае. За беларускай апазіцыяй шпіёняць беларускія спецслужбы. Праз службы беларускія. Пытанне, я не ведаю, не магу на яго адказаць, наколькі гэтыя прадстаўнікі беларускай апазіцыі ў Польшчы увогуле адкрытыя да супрацоўніцтва з польскімі дзяржаўнымі структурамі. Я гэта ўяўляю так. Калі прадстаўнікі беларускай апазіцыі ў Польшчы адчуваюць пагрозу, адчуваюць, што ў іхным асяроддзі адбываецца нешта трывожнае, яны могуць папрасіць у польскіх уладаў падтрымкі ці дапамогі. Аднак права не абавязвае нас ахоўваць арганізацыю іншай краіны, якая дзейнічае на тэрыторыі нашай краіны. Згодна з правам, мы ахоўваем нашы органы ўлады, нашых грамадзян і тых, хто мае доступ да сакрэтнай інфармацыі. Ваш суразмоўца ў матэрыяле кажа, што польскія спецслужбы штосьці празявалі і не выканалі сваіх абавязкаў. Іх зноў абыгралі беларускія спецслужбы. Як вы лічыце, у гэтым кантэксце гэта сапраўды слушны дыягназ? Слушна дыягноза. Я лічу, што калі сапраўды выявіцца, што Анжаліка Мельнікава была агенткай, супрацоўніцай спецслужб, то гэта будзе пэўнай кампраметацыяй польскіх спецслужб. Бо яна была настолькі высокапастаўленай асобай у беларускіх апазіцыйных структурах, што сустракалася з польскімі палітыкамі, з еўрапейскімі, у Еўрапарламенце, у Радзе Еўропы, і не заўважаць гэтага на пэўным этапе, гэта проста памылка. Спадарыня Анна, ці павінна была контрвыведка займацца канкрэтна гэтай спадарыняй? У сітуацыі, калі беларускі бок не выказваў, што да яе ніякіх асцярог, і гэты матэрыял гэта пацвярджае, у сітуацыі, калі мы не бачылі пагроз падчас, напрыклад, сустрэч, якія яна праводзіла з польскімі палітыкамі, што да сустрэч у Радзе Еўропы ці ўвогуле ў Еўразвязе, то гэта ўвогуле не наша справа, у сэнсе, там маюць свае спецслужбы. Мы толькі хацелі паказаць, наколькі важна яна была. Я разумею так. Калі сапраўды высветліцца, што яна была агенткай. Задача контрвыведкі, мне так здаецца, распрацоўваць агентаў іншых спецслужб. І калі гэта праўда, то значыць, усё ж памылкай было, што ёй не цікавіліся, бо яна была агенткай. Калі мы гэта не заўважылі, значыць, мы дапусцілі памылку.
Па-першае, я хацела б сказаць, што контрвыведка ў Польшчы не ўсемагутная. Яна не можа быць паўсюль і заўсёды, і без сумневу ў Польшчы ёсць, скажем так, агенты замежных спецслужб, якіх мы яшчэ не бачым. Я хацела б сказаць яшчэ адну рэч, якая можа быць важнай для гэтага дыскурсу. Калі яна бывала на сустрэчах з польскімі палітыкамі, то ў мяне пытанне, ці гэтыя палітыкі паведамлялі пра гэта агенцтву ўнутранай бяспекі, што ў нас была такая спадарня, пытала пра тое і тое, мы сказалі тое і тое. Фармальна такі абавязак маюць прадстаўнікі польскага ўраду, сейму і сенату. Але фактычна гэта ўвогуле не выконваецца. Бо палітыкі лічаць, што тое, што яны робяць, гэта іхная справа. Бо ёсць такое нездаровае ўспрыманне збору інфармацыі польскай контрвыведкай. Калі польская контрвыведка ідзе да польскіх палітыкаў і пытае, а з якімі замежнікамі вы апошнім часам кантактавалі, то яны кажуць: стоп, мы тут незалежныя, таму не лезьце ў нашыя справы. І гэта сапраўды, калі так паглядзець, вялікі прававы прагал. Вялікі вам дзякуй за размову, а вас я, як заўсёды, заклікаю звяртацца да рэдакцыі і прапаноўваць тэмы. Ваша інфармацыя можа стаць пачаткам чарговага расследавання. На сёння гэта ўсё. Наступны спецыяльны рэпартаж праз тыдзень у 20:15 на ТВП Інфо. Дабранач і да пабачэння. Операция Мельникова. Специальный репортаж под такой назвой вы только что поглядели. Его знялі польскія журналісты для телеканалу ТВП Інфо. Ці сапраўды Анжеліка Мельникова даўно супрацоўнічала са спецслужбамі рэжыму Лукашэнкі? Ці гэта самая правдападобная версія? Дзе Анжеліка можа быць цяпер? Якія іншыя версіі ёсць? Гэта мы абмяркуем з маімі суразмоўцамі. На сувязі з Лондану з намі Алексей Левончык, кіраўнік ініцыятывы Байхалп. Добрый день, Алексей. Добрый день. І Змітер Міцкевич у студыі, мой калега. Прывітанне, Змітер. Вітаю. Панове, першае пытанне, давайте пачнем ад самай гучнай заявы, якая прагучала ў гэтым рэпартажы, і гучала былая афіцэр контрвыведкі агенцыі ўнутранай бяспекі польскай спецслужбы, майор Грабоўска-Сівец. Яна так адназначна, практычна безапеляцыйна сцвярджае, што Анжеліка Мельникова даўно супрацоўнічала са спецслужбамі рэжыму Лукашэнкі. Яе завербавалі яшчэ ў Беларусі, а кепскі стан здароўя, там скрадзеныя грошы, гэта ўсё было прыкрыццё дзеля таго, каб яе вывесці з гульні. Алексей, я ведаю, што ты таксама займаўся ўласным расследаваннем, ты выясняў гэтую справу таямнічага гэтага знікнення Анжелікі Мельникавай. Тваё меркаванне вось пра такую версію, што ты думаеш? Пакуль у нас няма нейкай канкрэтнай інфармацыі, мы можам апераваць толькі верагоднасцямі, да, наколькі верагодна што, наколькі верагодна гэта. У маім разуменні ўсё-такі ўсе паводзіны Анжелікі да яе знікнення, тыя праекты, над якімі яна працавала, якія былі вядомыя публічна, то бок яна працавала над санкцыйнымі праектамі ў рамках НАУ, і наколькі я памятаю, яе калегі публічна выступалі і распавядалі, што Анжеліка прымала далёка не фармальны такі вось на абыяк удзел у распрацоўцы падобных праектаў. Наадварот, яна дастаткова жыва распрацоўвала, дапамагала рыхтаваць дакументы на тое, каб павялічыць санкцыйны ціск на рэжым Беларусі. Мне вельмі складана, што засланы агент, які даўно быў завербаваны, будзе займацца рэчамі, якія, у маім разуменні, наносяць рэжыму Лукашэнкі сапраўдную шкоду. То бок гэта прыкладна, уявіце сабе, давайте так. Мы цудоўна ведаем, што ёсць дзве рэчы, для якіх Лукашэнку вельмі моцна баліць. Першая рэч — гэта санкцыі. Як бы там не сцвярджалі прыхільнікі таго, што санкцыі не працуюць і гэтак далей, санкцыі працуюць, эканоміка Беларусі паступова, у ёй з'яўляюцца нейкія трэшчынкі, менавіта з пад ціскам санкцый рэжым пайшоў на нейкія саступкі накшталту вызвалення палізняволеных. Не так, што спачатку вызваліць, спачатку здымання санкцый, потым вызваленне. Не, вызваленні адбываліся акурат у тым ліку пад ціскам санкцый. Канешне, там ёсць і іншыя трэкі, я прыхільнік вось гэтай бяспечнаснай версіі, але ладно, это не пра гэта размова. І тут Анжеліка працуе над гэтым вельмі балючым аспектам гэтага ўсяго і працуе далёка, так сказать, не на адвалі. Мне складана уявіць, што гэта рабіў бы агент. Бо, канешне, ніякіх імавернасцяў выключаць нельга, і досвед былога афіцэра контрвыведкі — гэта не мой досвед абсалютна. Я проста разважаю, гледзячы з таго, што я ведаю з публічнай прасторы. Я
Я не ўпэўнены, што гэта правільная версія, мягка кажучы. Я ўпэўнены, што гэта, ну, я не ўпэўнены, я думаю, што хутчэй за ўсё Анжэліку на нешта, магчыма, узялі і прымусілі ўжо пасля таго, як яна выехала за межы Беларусі, пасля таго, як яна працавала там. Гэта ўкладаецца, у прынцыпе, ў лінейку. Чалавек працуе у кластері, які вельмі балючы для лукашэнкаўцаў на пасіленне санкцый, ну, значыць, іх трэба таргеціць, а тое, што НАУ з'яўляецца аб'ектам кучы атак, пагрозаў, гэта мы ведаем і проста з публічнай прасторы. У тым ліку і праз гэта, і праз асобу спадара Латушкі, якога, я ўпэўнены, Лукашэнка ўспрымае як асабістага ворага і здрадніка, бо гэта былі дзяржслужбоўцы. Так, Павел Павлович Латушка, самый высокопоставленный чиновник беларускі, які перейшоў на бок дэмакратычных сілаў, на бок народу. Зміцер, твоё меркаванне. Вось гэта адназначная заява, былой афіцэр, маёр агенцыі ўнутранай бяспекі. Як ты яе ўспрымаеш? Ці яна тебе пераканала, што сапраўды Анжэліку Мельнікаву хутчэй за ўсё завербавалі яшчэ ў Беларусі, яна ўжо прыехала сюды агентам і працавала у асяроддзі, у кіраўніцтве фактычна дэмакратычных сілаў? Я тут просто подкреслю, что такой заявой спадарня майор по сутнасці назвала некампетэнтнымі сваіх былых калег. Ну, гэта мякка кажучы. Таму што атрымліваецца, што чалавек, ну, добра завербаваны, нават калі не вёў нейкіх актыўных дзейнасцяў, ну, вот любы чалавек атрымаў доступ да вышэйшага польскага кіраўніцтва, прытым неаднаразовы, праводзіў пастаянныя сустрэчы, вёў публічную палітыку, лабіраваў прасоўванне дакументаў, працаваў над дакументамі. Это першае. А па-другое, яшчэ і атрымаў польскі пашпарт да таго ж. Вось гэта ўвогуле, ну, як тады это ўкладваецца в такі варыянт? Гэта атрымліваецца, чым тады, ну, такое пытанне, а чым тады займаліся польскія спецслужбы? Дзе праверка, дзе ўсё астатняе? І вось гэта ў мяне выклікае сур'ёзнае пытанне, паколькі, ну, я не веру, што на такім узроўні ніякіх мерапрыемстваў у дачыненні да высвятлення нейкіх там абставінаў ці хаця б адсочвання пэўных дзеянняў не праводзілася. То бок для мяне гэта вельмі дзіўна выглядае. Ну, плюс, зноў жа, в саміх структурах там каардынацыйнай рады можна было заўважыць бы штосьці падазронае, там нейкія дзеянні, нейкія паводзіны, а плюс все ж таки праца на міжнародным узроўні. Яшчэ адзін фактар. Таксама сустрэча з замежнымі дэлегацыямі, паездкі і гэтак далей. Таму для мяне гэтая версія выглядае дзіўна. Ну, плюс, зноў жа, там ёсць некалькі розных фактараў. Да? Калі мы кажам аб тым, што, ну, умоўна кажучы, тады б з ёй маглі б звязвацца, напрыклад, праз мужа. Ну, слухайце, зараз 21 стагоддзе. Гэта, ну, такое меркаванне выглядае як тое ж самае, што лукашысты прэзентуюць вось гэтага затрыманага польскага манаха, да, і паказваюць нейкія раздрукаваныя дакументы. Ну, Зміцер, ну, я з тобой не зусім пагаджуся. Мне падаецца, што все-таки бяспечней, калі агент мае непасрэдны кантакт, а кантакт не адбываецца нейкімі лічбавымі шляхамі, так, не праз камунікатары і гэтак далей. Алексей, у меня да цябе яшчэ наступнае пытанне, калі дазволіш. Вось Павел Латушка таксама не згодны з тым, што Анжэліка Мельнікава была супрацоўніцай спецслужб, ці дакладней, ты не згодны з тым, што ёй у Беларусі завербавалі, так? А ён цалкам з гэтым не згодны. Ён аргументуе такім чынам. Анжэліка Мельнікава была адной з тых асобаў, ну, фактычна лакаматывам таго, каб каардынацыйную раду, апазіцыйны парламент прызнаў польскі сенат. Фактычна польскі сенат, адна з палатаў польскага парламенту, прызнала каардынацыйную раду як, ну, такі сабе квазібеларускі парламент, амаль што альтэрнатыўны. Так? Навошта супрацоўніцы спецслужбаў прасоўваць прызнанне КР адной з палатаў парламенту Польшы? Ну, гэта аргумент акурат па лініі вось таго, што я кажу, навошта было і бягучай супрацоўніцы спецслужбаў працаваць над узмацненнем санкцыйнага пакета. Гэта вось роўна з той самай навошта імкнуцца да прызнання каардынацыйнай рады. Навошта ўвогуле рабіць штосьці, што ў Лукашенка вызывае глыбачэзную алергію.
Ну, мне вельмі складана ўявіць, што гэта нейкая наадварот, у маім як бы лаіцкім такім разуменні агент не павінен займацца тым, што наносіць шкоду ягонаму гнязду, ягоным там начальству, да, то бок ён будзе працаваць натуральна над праектамі, будзе працаваць нейкую дзейнасць, але гэта дзейнасць будзе другаснай, разумееце, гэта дзейнасць будзе, ну, написать там то, что не датычыць санкцыі, в прынцыпе там выступаць на канферэнцыях, але не прызываць да чагосьці, што узмацняла праціўніка Лукашэнкі, быць на, так сказать, ну, дэманстраваць дзейнасць, як на жаль вельмі часта робіцца у третьем секторе Беларуси, але при гэтым ніякай конкретной дзейнасці вось такой вось, якая реально можа пашкодзіць, ніякай такой дзейнасці не рабіць. І тут, дарэчы, я хочу дадаць того, што Зміцер сказаў. Яна атрымала польскае грамадзянства. Калі ты атрымліваеш польскае грамадзянства, ты праходзіш праверкі 3 спецслужбаў, як мінімум. Гэта АБВ, гэта ідзе запыт у прокуратуру, гэта ідзе запыт у паліцыю, гэта ідзе запыт у СГ, службу, ну, пагранічную службу. І вось што атрымліваецца, што усе 4, куды там гэтыя запыты ішлі, усе яны прадалбаліся, ці сказать, формально аднесліся до справы, і я вельмі сумнеюся, што яны могуць фармальна аднесціся до справы у кейсе высокапастаўленай актывісткі. Наадварот, калі гэта там высокапастаўлены чалавек, які мае доступ да кучы людзей, да кучы контактаў, тут яны будуць ставіцца максімальна жорстка. І тут раптам яна атрымлівае польскі пашпарт, того, што я ведаю, яна нават на яго чакала менш, чым чакалі усе, ну, зараз стандартны тэрмін чакання. Тут, конечно, як выпадзе, тому что можна і за 2 месяцы атрымаць. Я ведаю таких людей, якія не з'яўляюцца актывістамі. Можна і 2 года чакаць, это залежыць, у якім ты воеводстве ўсё астатняе. Але Зміцер мае рацыю, Латушка тут таксама мае рацыю. І, ну, у маім разуменні гэта такое самае простае тлумачэнне. Яна агентка, яна уцекла, все, можна гэта выкарысляць. Я, шчыра кажучы, з гэтым незадаволены. Так. Я незадаволены таксама тлумачэннем, што яна спёрла 150 000 евро, 150 000 долларов ці евро. Я просто схавацца там недзе і жыць прыгожае жыццё. Прыгожае жыццё, уцякаць усё жыццё на 150 000 евро, ну гэта просто смешная версія. Таксама, як, ну, это просто вельмі простая рэч, якую можна сказаць, і все, давайте забудем. Мне адчуванне, што тут было нешта іншае, што я не сцвярджаю, што она стала агенткай потым, але я думаю, што на яе чымсьці націснулі ў нейкі момант. Як, я не ведаю, у кожнага ёсць свой бар'ер. Камусьці дастаткова аднойчы напісаць там ці 2 разы паведамленне з пагрозай, не ведаю, што мы зараз твою бабулю знойдзем, і я там, знаеш, з сэрцам хераватенька, так вот, можа нешта і здарыцца з сэрцам. А іншым можна пісаць тонны паведамленняў, і нічога не будзе. Вот. Праца ГБ акурат складаецца у тым ліку, у тым, каб знайсці слабыя моманты кожнага чалавека. І тут які слабы момант быў Анжэлікі, я не ведаю, але я ўпэўнены, што штосьці здарылася, і гэта штосьці, хутчэй за ўсё, яе недзе націснулі. Але я пра гэта, вось, Алексей, менавіта зараз гэта дэтальна абмяркуем. Менавіта пра гэта, пра такія больш складаныя сцэнары і гаворыць Александр Азараў у гэтым спецыяльным рэпартажы «Аперацыя Мельнікова». Так? Давайте нагадаем. Ввогуле, храналогію. Анжеліка Мельнікова выехала з Польшчы 26 лютага. Яна прилетела в Великую Британію, затым у Шрі-Ланку, і з Шрі-Ланкі 7 сакавіка з дзецьмі прилетела у Эміраты. Там яна, так лічыцца, да, што яна перадала дзяцей маці, то бок бабулі, і знікла. У Эміратах знікае яе след. Якую версію агучвае Александр Азараў? Ён лічыць, што яна, магчыма, супрацоўнічала са спецслужбамі, але пэўны момант яе прасілі выканаць нейкае заданне, которое она не могла выканаць, напрыклад. Так? Яна вырашыла схавацца. Ці Эміраты – гэта тое месца, якое добрае дзеля таго, каб там схавацца, альбо адтуль кудысьці ўцякчы, каб след знік. Зміцер, твоё меркаванне. Тут якраз таки вельмі добра аб тым, што былі фактары для ціску на яе, і гэтым фактарам якраз таки дзеці маглі і быць. І добра ўпісваецца тое, што вот, да, яна магла атрымаць заданне, якое яна не пажадала выканаць, альбо яна не паддалася на вербоўку. Калі яе паспрабавалі завербаваць і паспрабавалі націснуць на дзяцей, можа быць, якраз такі, яна і вырашыла такі фінт правернуць. Гэта можа быць таксама сцэнар, таму што, зноў жа, тут людскую псіхалогію складана разбіраць, але з гэтага пункту гледжання гэта якраз было б лагічна адмовіцца ад супрацы, ну і папросту знікнуць.
Канешне, тут розныя фактары ціску могуць быць. Канешне, па-рознаму можна да гэтага падыходзіць. Але тут сапраўды на тую суму грошай, вось як Алексей сказаў, гэта немагчыма з гэтым штосьці сур'ёзнага зрабіць. Тут доўга не пражывеш. Плюс, зноў жа, Анжэліка магла такія грошы зарабіць в камерцыйным сектары, працуючы на нармальнай пасадзе там, за год-паўтара максімум. Калі ты працуеш адпаведна яе кампетэнцыях там на пасадзе дырэктара, віцэ-дырэктара в буйной камерцыйнай кампаніі, там заробкі в гэтым раёне. Так. Зміцер, мне пытанне ў працяг тэмы гэтай. Алексей, да цябе пытанне, так? У гэтым рэпартажы Стася Гліннік, былая віцэ-спікерка Коордынацыйнай рады, ну і вядомая як унучка Станіслава Шушкевіча, першага кіраўніка незалежнай Беларусі, яна агучвае 3 версіі. Одна – это то, што Анжэліку маглі завербаваць на тэрыторыі Беларусі. Другая, што яе завербавалі за мяжой. І третья версія, якую мы цяпер абмяркоўваем таксама дэтальна, што яна альбо пачала супрацоўнічаць пад прымусам, альбо была спроба яе завербаваць за мяжой, і яна пайшла не па плане. Штосьці не пайшло па плане. Яна не зламалася, на неё быў ціск. І, магчыма, яе няма сярод жывых. Такую версію Стася агучвае у гэтым рэпартажы. Стася Гліннік, так? То бок, што яе прабавалі завербаваць, яна альбо схавалася, альбо, магчыма, яе забілі папросту, так? І як ты ставішся да такой вось версіі? Давай я трохи ранее откачу. Вот вы сказали, что Эмираты, сховаться в Эмиратах, это беспечная краина. Одразу для силовиков, одразу кажу, не. Это не беспечная краина для хования силовиков. Яны супрацоўнічаюць формально и неформально с эмиратскими спецслужбами. Ну, там, как бы их несколько, там не то ли там расцентрализованная федерация такая. Яны супрацоўнічаюць абсолютно адекватно, улічваючы зацікаўленасць Лукашенко в арабскім свеце. И плюс это краіна, якая належыць да вельмі мала якіх заходніх структур, дзе можна падняць розгалас, і ён бы там не экспрацаваў. Да? Эміраты вядомыя тым, што яны выкрадалі ўласных грамадзян, які калі тыя спрабавалі занадта паактывіснічаць за мяжой, калі яны спрабавалі выехаць. Эміраты вядомы вельмі своеасаблівай інтэрпрэтацыі ўласнага права. Я ведаю як мінімум 4 кейсы, калі бізнесоўцы, якія проста прыехалі туды па справах, не палітычныя, англічане, трапілі ў падставы проста таму, што вот камусьці не спадабаўся твар, і ў выніку правялі гады ў турме. Гэта краіна, якая заходняму свету належыць толькі тым, што ёй адносна заходняя арыентаваная эканоміка. Все. Эміраты — это не месца для хавання. Калі Анжэліку трэба было выдаць з Эміратаў яе вельмі лёгка атрымаецца. Но гэта нават не Турэччына. У Турэччыне абсалютна іншая сітуацыя. Это прынамсі краіна НАТО, яна вельмі шмат звязаная з Захадам, і там працуюць іншыя рычагі. Таму я, шчыра кажучы, не ўпэўнены, што калі яна хацела, яна будзе хавацца там, напрыклад, у Эміратах. Ну, Шры-Ланка, як бы варыянт схавацца, так. Да. Алексей, але вось версія, которую Стася Гліннік агучыла як трэцюю, што яе маглі паспрабаваць завербаваць, так? Яна не пайшла на супрацу, і або забілі, альбо на... Так. Я хацеў да гэтага падысці. Я ведаю як мінімум 3 чалавек з тых з нашых падапечных, якія рассказывалі гісторыю падобнага кшталту, што іх прэсавалі ў абмен на неўзбуджэнне, напрыклад, угалоўнай справы. Двое з іх тады на той момант вырашылі, калі мы зараз выйдзем на, ну, як бы пойдзем супрацоўнічаць, это нікуды, як бы это не варыянт. Калі мы выйдзем публічна і раскажам, што мы будзем, што мы падпісалі дамову, а потым як бы просто я разорвем гэтым публічнай заявай, ну, то мы цудоўна як бы ведаем, што это я іх словы перадаю, да? Мы цудоўна ведаем, да чаго гэта можа прывесці потым у публічнай прасторы. Нам гэта будуць прыгадваць, нам не будуць прыгадваць, што мы адмовіліся супрацоўнічаць тым, што абвясцілі аб гэтым на ўсю публіку. Нам будуць прыгадваць сам гэты факт. Гэта вельмі, калі ты шараговы актывіст, табе будуць прыгадваць першую частку, а не другую. Мне вось людзі так казаць. Таму трэці варыянт, калі ён яшчэ магчымы, гэта просто знікнуць. То бок, ну, не даваць на себя паказання, не падпісваць нічога, просто знікнуць, каб прыбраць вось гэты сябе як аб'екта атакі і забяспечыць тых, хто мог бы выкарыстоўвацца ў якасці рычагоў уплыву, да? То бок, ну, як бы умоўна кажучы, які сэнс ціснуць на дзяцей ці на бацькоў, калі невядома, дзе чалавек знаходзіцца. Ну, каб ціснуць, патрэбен аб'ект. Аб'екта няма, ўсё цудоўна. Так што я абсалютна магу сабе ўявіць, што версія, калі Анжэліка захацела просто знікнуць узамен на нейкую, ну, у адказ на нейкае там заданне, якое яна не хацела выконаць, это абсалютна для мяне гэта рабочая версія, бо я назіраў гэта па жывым жыцці, з жывымі людзьмі, сярод нашых
подопечных, да, это абсолютно легит вариант. Адзінае, што, як я кажу, в Эмиратах хавацца гэта абсолютно не вариант. Вот Алексей, у нас заканчивается час. Да. Я хотел еще одно питание апошнее задать, и может два коротких, так? Змитер, коротко, так? Уявім собі, што Анжеліка Мельнікова ў руках КДБ у Беларусі, так? Чаму яны не хваляцца гэтым? Чаму яны не хваляцца, што апазіцыя там крадуць грошы, дакументы нейкія, доступ да дакументаў ёсць, так? Чаму гэтага не адбываецца, на твою думку? Вось гэта якраз і галоўнае пытанне, таму што калі б яна была агенткай, калі б яна скрала нейкую інфармацыю, пра што шмат хто таксама казаў, калі б яна там правяла нейкую агентурную дзейнасць, так а дзе вынікі гэтай агенцкай працы? Таму што мы ведаем, што лукашысцкае КДБ ўжо затрымлівае каго толькі попала, толькі дзеля таго, каб прадэманстраваць сваю нейкую дзейнасць, пахваліцца Лукашэнку. А тут, атрымліваецца, у іх была такая буйная карта. Яны не пахваліліся. Яны її не разыгрываюць. У нас застаецца некалькі секунд на апошняе пытанне да Алексея. Алексей, да цябе апошняе пытанне. Паводле Азарова, у гэтым рэпартажы агучаная такая думка была, у Беларусі Анжеліку Мельнікову не абвесцілі ў вышук. Ну, ні маці, ні былы муж, а дзеці правдападобна там, да? Як гэта патлумачыць? Чаму ніхто яе не шукае? Ясна, што ў Польшы справа ідзе, пракуратура займаецца. Але ў Беларусі мы не ведаем, што яе сям'я абвесіла вышук. Чаму так? Чаму яе сям'я не абвесціла яе ў вышук менавіта? Так. Ну, я могу назвать несколько вариантов. Первый вариант, семья просто не хочет ничего иметь с агульнага з ГБшниками. Другий вариант, семье просто подказали, что не трэба рабіць ніякіх хваляў. А третий вариант, гэта тое, что, магчыма, яны паспрабавалі абвесціць яе вышук, а гэта нікуды далей не пайшло. І четвертый вариант, знову таки, я ведаю, наколькі рандомна бываюць, абвяшчаюць у вышук, напрыклад, тых, хто ідзе па крыміналках. То бок, калі нават сям'я, па-першае, сям'я могла захацець абвесціць, менты маглі нічога не зрабіць. Але другое, семья могла захотеть, так сказать, обвестить, им просто яе обвестили, але гэта нідзе не з'явілася. Я, напрыклад, тое, што я ў вышуку, я дагэтуль гэта яшчэ нідзе не напісана. Разумееце, тэарэтычна я нідзе не ў вышуку. Я не ў Расіі не вышуку, я не ў Беларусі не вышуку, хоць у мяне і статус тэрарыста, і 18 завочных гадоў. То бок, можа, яны фармальна недзе абвесцілі, але я не магу скласці, у беларускай сістэмы няма кагерентнасці ў гэтай справе. Тут бы я не шукаў. Я думаю, што тут просто ці непаслядоўнасць, ці адмова там запаўняць паперкі, ці штосьці. Гэта не основное. Вот мне падаецца, што все-таки основное гэта калі яна там ГБшніца і гэтак далей, а дзе бляха, чаму не вынікі дзейнасці? Чаму не хваляцца гэтым? Так. Алексей, нам уже трэба заканчивать. 150 тысяч перли, вот это вот все, разумееце? Гэта вельмі добрая пуэнта. Это галоўнае пытанне. Чаму не хваляцца тым, што яна правернула аперацыю супраць апазіцыі? Рэпартаж, які выйшаў на ТВП-інфо, падавалася, што як бы адназначна адказвае на пытанне, кім была Анжеліка Мельнікова. Але мы пасля гэтай размовы пакінулі больш пытанняў, чым адказаў. І галоўнае пытанне, чаму не хваляцца яе перамогамі. Так? Таму няма адназначнага адказу на пытанне, што здарылася з Анжелікай Мельнікавай і дзе яна. Са мною на сувязі з Лондану быў Алексей Левончык, кіраўнік ініцыятывы BuyHelp. Дзякуй, Алексей. Дзякуй.